День добрый, панове! Вёска Любань! А находится вёска Любань у Увилейске в районе Минской в области былое Великое Княство Литовское, а сёння Республика Беларусь. Дарэчы, вось мясцовыя жыхары сваю вёсачку называюць не Любань, а Любань, а самі сябе завуць не Любаньцы, а Любаноўскія. Ну дык што, заглянем у Любань да Любаноўскія.